Прывітанечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Не абыходзім увагай і пра крамлёўскіх прапагандыстаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на наш YouTube і соцсеткі, Instagram і Telegram. Там шмат цікавага, а мы пачынаем. Старшыня Магілёўскага аблвыканкама Леонид Заяц ахвяраваў мігрантам паношаную куртку. Вось ён кладзе яе ў машину Чырвонага крыжа. Для того, чтобы человеку было тепло, чтобы был накормлен, чтобы было лучше, что это определенное время, которое займет упорядоченная парадка. Ну, должно, по большому счету, не так больно бить по этих людях, которые стоят сегодня в очередь для того, чтобы перейти эту границу. У рэпліцы чыноўніка ўсё прыгожа, асабліва вось гэтае «упарадачыць да парадка». Гэта з яго прарвалася нешта глыбіннае, падсвядомасць свінт экасістэмы загаварыла. Ды і ўвогуле гэта мара беларускіх уладаў. Упарадачыць да парадка. Ну і пару словаў пра мігрантаў, якія, калі верыць Зайцу, чакаюць на мяжы сваёй чаргі трапіць у Еўропу. Гэта чысцейшая маніпуляцыя. Прапаганда старанна малюе з уцекачоў з усходу мирных ахвяраў польскіх агрэсараў. Против мирных беженцев слезоточивый газ, светошумовые гранаты, используя ядохимикаты, гербициды, пестициды и так далее. Мирные мігранты інтэлігентна стаяць у чарзе на мяжы. Вось што мусіць думаць глядач беларускага тэлебачання. Але гэта, мякка кажучы, не адпавядае рэчаіснасці. Депутат Российской Дзярждумы Віталь Мілонаў прыехаў на мяжу Беларусі і Польшчы і ўнёс яснасць наконт таго, хто жыве ў лагеры мигрантов у Брузгах. Кто-то из них интересуется историей Беларуси, ну, совсем немного. В основном и туристов здесь не очень много, и на экскурсию никто здесь не ездит. Они хотят просто попасть в Европу. Да ладно, то бок як гэта туристов тут немного? А як жа афіцыйная версія беларускіх уладаў пра тое, што ўсё новыя і новыя рэйсы з Багдада ў Мінск просто таму, што ў Іраку усе раптам захацелі паглядзець на Беларусь. Наша страна, Минск, становится, в общем-то, очень популярным направлением для иракских туристов. Хочу сразу отметить, что это люди, которые обеспеченные, которые приезжают действительно познакомиться с нашей культурой, нашей цивилизацией. Ну як жа так, Гер Савіных? Чаму вы не зацвердзілі сваю версію ў Маскве? А вы, Гер Мілонаў, чаму лішняе кажаце? А яшчэ саюзнік называецца. Ну а цяпер крынж пра непамернае пачуццё уласнай важнасці. Вашай увазе кіраўнік праўладнага беларускага саюза журналістаў Андрей Крывашеяў. Американская корпорация Google провела серию атак против белорусской корпоративной прессы. Гэта пра тое, што былі закрытыя YouTube-каналы прадпрыемстваў і ведамстваў, якія трапілі пад санкцыі ЗША. Google не хоча трапіць пад другасныя санкцыі, таму абрывае ўсе нітачкі да юрыдычных асобаў з блэк-ліста. Але Крывашеяў гэтага так не пакіне. Белорусский союз журналистов воспринимает подобные действия как элемент цифрового экстремизма, нарушение фундаментальных прав граждан, национального и международного права. Мы требуем от американской корпорации и ее анонимных модераторов немедленно остановить атаку на свободу слова. Не звязваўся б ты лепш Google з беларускай карпаратыўнай прэсай. Аддача ад беларускага саюза журналістаў – страшная сіла. Ну і на дэсерт. Крымінальнай справы супраць мэра Рыгі і міністра замежных спраў Латвіі апынулася мала. Цяпер Генпракуратура Беларусі пачала справу супраць службовых асобаў Польшчы. Нами зафиксированы неоднократные публичные выступления ряда граждан Польши, в том числе должностных лиц, с призывами осуществить агрессию Польши в отношении Республики Беларусь. В данном случае речь идет о наличии состава признака преступления, предусмотренного статьей 123 Уголовного кодекса нашей страны, а именно пропаганда войны.
Пра каго менавіта кажа генпракурор Андрэй Швед, невядома. Але цяпер давайте паглядзім, у чым ён не пабачыў прапаганду вайны. Боевой мощи нашей армии достаточно для того, чтобы полностью разгромить весь ваш так называемый Балто-Черноморский союз. Я уже не говорю про потенциал союзного государства. Но мы не хотим разрушенной Варшавы. Палякі прапагандуюць вайну, а мы, беларусы, мірныя людзі. Не пераблытайце. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міра, разборлівасці і добрых і праўдзівых навінаў.